Недзе пад калючымі кустамі ажын ляжыць маленькае каралеўства фей і эльфаў. Усе яго жыхары вельмі, вельмі маленькія. Я Бен Эльф. А я прынцэса Холли. Паляцелі, давайце гуляць. Пачакай! Маленькае каралеўства Бена і Холі. Сённяшнія прыгоды пачаліся у маленькім замку. Чароўная палачка Холі. А, цудоўная раніца для практыкавання ў чараўніцтве. Але няня Сліва, я хацела пагуляць з Бенам. Прынцэса Холі, запомні, спачатку папрацуй, а ўжо потым патанцуй. Калі ласачка, няня, абяцаю папрактыкавацца пазней. Ну добра, але вяртайся, калі. Дзякуй, няня, бывай. Ай, а дзе Бен? Бен! Ну і ладна. Думаю, можна, чакаючы, і ў магіі папрактыкавацца. Палачка, што б нам начараваць? Згодна. Давай зробім прыгожы капялюш. Абраказюш, харошанькі капялюш. Ай, ён не надта харошанькі. І надта вялікі. Бывай, смешны капялюшак. Здарова, Холі! Здароў, Бен. А я трэніруюся ў чарах. Хочаш паглядзець? Ну, добра. Стой і не рухайся. Я начарую табе капялюш. Абраказена, капялюш для Бена. Ай. Бен, ты ўнутры? Там пуста. Я ператварыла Бена ў капялюш. Вох, што за капялюш? Гэта Бен. Я выпадкова ператварыла яго ў капялюш. Прынцэса Холі, вось таму табе і трэба больш практыкавацца. Я і практыкавалася, але раптам усё пайшло не так. Падазраю, што ты махала палачкай туды-сюды. Я старалася махаць правільна, але гэта палачка дрэнная. Ну-ну, добрая фея ніколі не вінаваціць палачку. Так, няня Сліва. Можа, пакінуць Бена капелюшом, каб ты запомніла. Калі ласка, вярні Бена. Здаецца, яму не падабаецца быць капелюшом. Ну добра. Глядзі і вучыся. Дзінь-дон-ден, вяртайся, Бен. Што гэта было? Нешта пайшло не так. Але на дапамогу прыйшла няня Сліва. Дзякуй, няня Сліва. Няма за што, Бен. Холі, наступным разам махай палачкай акуратна. Так, няня. Даруй, Бен, ты напужаўся? Я эльф, а эльфы нічога не баяцца. Добра, тады можна мне паспрабаваць яшчэ? А можа, потым убачымся. Бывай, Бен! Dee-dee-da-dum-dee-dum-dee-doo. Dee-dee-da-dum-dee-dum-dee-doo. Прынцэса Холі, а ты нічога не забыла? Твая палачка. Дзе яна? Ай, у мяне яе няма. Ты ж яе не згубіла? О, ведаю, я пакінула яе на палянцы. Галоўнае, што пакінула я яе тут. Яна знікла. Здарова, Холі! Здароў, Бен. Што такое? Я згубіла палачку і больш не магу чараваць. Ну, можа, так і лепей? Не смешна. Мне ніколі не адшукаць палачкі, і я заўсёды буду сумная. Вышэй нос, Холі. Я знайду твою палачку. Як? Эльфы вельмі добрыя шукальнікі. А я эльф. Дзякуй, Бен. Але калі я знайду твою палачку, паабяцай мне больш не ператвараць мяне ў капялюш. Абяцаю. Але, Бен, як ты адшукаеш мою палачку? Я ўжо маю план. Як файна. Спярша пастараюся ўспомніць, дзе ты пакінула сваю палачку. Можа, ў спальні, альбо Тут. Я пакінула яе тут. А што далей у тваім плане? Гэта і быў мой план. Я ведала, што яе не адшукаць. Глядзі, гэта багоўка Гастон. А што, калі ён дапаможа? Здаров, Гастон. Дапаможаш знайсці палачку Холі? Яна была тут, а цяпер яе няма. Гастон добра вынюхае рэчы. Ён хутка адшукае твою палачку. Малайчына, Гастон. Чаму Гастон спыніўся? Ён углядаецца ў неба. Значыць, недзе там і ёсць твая палачка. Але як? А палачка ўмее лятаць. Палачка чароўная, але наўрад ці яна можа лятаць. Ну, яна недзе наверсе. Калі б яна магла гаварыць і расказаць нам, дзе яна. А яна можа не гаварыць, вядома, але затое яна можа зазвінець. Клас! Можаш яе папрасіць? Добра. Палачка, палачка. Гэта моя палачка. Гук ідзе зверху. Гэта галка. І ў яе моя палачка. Галкі любяць усё бліскучае. Яна надта высока. А мне нельга высока лятаць. Не страшна. Я туды залезу. Асцярожна, Бен! Не хвалюйся, Холі. Эльфы вельмі добра лазяць. А я эльф. Добрая птушачка. Можаш, калі ласка, вярнуць нам нашу палачку? Вух, пашанцавала. Ого, Бен! Абхітрыў галку, каб яна раскрыла дзюбу. Я б ніколі не дадумалася. Ага. Эльфы вельмі спрытныя ў такіх рэчах. Трэба ісці, пакуль галка думае, што будзе рабіць. Добра. Наперад, Гастон! Давай, узлятай! Няня, Бен знайшоў маю палачку. Як гэта міла. Але табе нельга было губляць яе. Так, няня Сліва. Бен, як я зразумела, гэта табе трэба адзяжыць за палачку Холі. Гэта дробязь. Але ўзнагароду ты заслужыў. Напэўна, ты хочаш чароўны капялюш. Так, гэтак я аддзячу Бену. Не, калі ласка, не трэба. Стой спакойна, Бен. А ты, Холі, махай палачкай акуратна. Так, няня Сліва. Абраказена, капялюш для Бена. Ого, атрымалася! Галоўнае кантраляваць палачку. А гэта файны каўбойскі капялюш. Бен, дзякуй, што знайшоў маю палачку. Прабач, што не верыла ў твой план. А ты прабач, што я не веру ў твой капялюшны заклён. О не! Чароўны капялюш зрабіў Бена сінім. Як выглядаю? Думаю, твой стары капялюш табе больш да твару. Я згодна. Абраказобадзі! Добра зноў быць у старым капелюшы. Добра зноў быць з табой, моя палачка. Больш ніколі цябе не згублю. Мультфільм агучаны студыяй Гаварун Бай. Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц, Ваўчанятка Магдалена, Мірон Валодзін. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Леў Глушыцкі.